Мілюнцы – гэта вёска Браслаўскага раёна Віцебскай вобласці Беларусі. Часам дадзеная вёска згадваецца таксама пад назвай Пеліканы. Асноўнай і фактычна адзінай архітэктурнай славутасцю і выбітнасцю вёскі Мілюнцы з'яўляецца касцёл святога апостала Якуба. Дадзены храм быў пабудаваны з чырвонай цэглы ў 1907 годзе ў неагатычным стылі. Важна таксама адзначыць, што пры будаўніцтве касцёла святога апостала Якуба ў вёсцы Мілюнцы былі захаваныя і рэалізаваныя амаль усе каноны арыгінальнай сярэднявечнай готыкі. Пасля Другой сусветнай вайны, калі вёска Мілюнцы ўвайшла ў склад БССР, храм быў зачынены. У перыяд з 1949 года і па 1990 год будынак касцёла паслядоўна выконваў ролю збожжасховішча, склада штучных угнаенняў, свінарніка і гаража. Некаторы час храм пуставаў. Аднаўленне касцёла ў вёсцы Мілюнцы было распачата ў 1990 годзе, калі храм вярнулі вернікам. Рамонтныя і рэстаўрацыйныя працы былі завершаныя ў 1994 годзе. На сённяшні дзень касцёл знаходзіцца ў дастаткова добрым стане і функцыянуе па прызначэнні. Паўнавартасна адноўлены таксама інтэр'ер храма. Касцёл святога апостала Якуба ў вёсцы Мілюнцы з'яўляецца архітэктурным помнікам, гісторыка-культурнай каштоўнасцю і цікавай славутасцю і выбітнасцю Беларусі. Як і ў выпадку большасці вёсак Браслаўскага раёна, у ваколіцах вёскі Мілюнцы маецца некалькі вялікіх і малых азёр. Адно з іх называецца возера Пеліканы. Раней у гэтых месцах размяшчаўся таксама аднайменны сядзібны комплекс Пеліканы. Да нашых дзён гэтая сядзіба не захавалася.